Сябры, добрага ранку. Салют усім гледачам добраранка. Наша Кася адправілася ў госці да сваёй бабулі. Таму нам з Лесікам давядзецца спраўляцца без яе. Слухай, Максим, а ты любіш камп'ютарныя гульні і сучасныя мульцікі? Ха, ну і пытанні ты задаеш, Лесік. Вядома, усе іх любяць. А ты ведаеш, у чым галоўнае іх адрозненне ад ранейшых, калі камп'ютараў яшчэ не было? Можа, у тым, што сучасныя гульні і мульцікі віртуальныя? Правільна, іх ствараюць з дапамогай спецыяльных камп'ютарных праграм. А раней да камп'ютараў якія яны былі? Маляваныя ці лялечныя. Першыя рабіліся так. Мастакі малявалі герояў, і кожны іх рух асобна. Гэта была вельмі доўгая і складаная праца. Каб стварыць адзін маленькі мульцік, трэба было зрабіць 1000 малюнкаў. Ого! Ага, мастакі-аніматары маглі працаваць не адзін год, калі стваралі, напрыклад, вялікі мультфільм. Потым малюнкі па чарзе здымалі на камеру, кадры злучалі ў адну стужку, і героі ажывалі. Клас! А лялечныя мульцікі? Спачатку рабілі рухомыя фігуркі герояў і дэкарацыі. Потым здымалі кожны зменены рух, і ўсе кадры таксама злучалі ў стужку. Таксама няпроста. Вельмі няпроста, але пасля з'яўлення лічбавых тэхналогій работа мастакоў-аніматараў зрабілася лягчэйшай. А што змянілася? Цяпер кожны рух не абавязкова маляваць асобна. Спецыяльныя праграмы робяць гэта за людзей, таму мульцікаў зараз з'яўляецца намнога болей, чым раней. І гэта цудоўна. Дзякуй лічбавым тэхналогіям. А камп'ютарныя гульні таксама так ствараюць? Так, але між імі ёсць адна розніца. Калі мульцікі былі і раней, то сучасныя відэагульні з'явіліся толькі разам з камп'ютарамі. А раней якія гульні былі? Звычайныя, ці на вуліцы рухомыя, ці дома настольныя, калі надвор'е дрэннае. Ну, мы з сябрамі і зараз любім сабрацца разам і пагуляць. Выдатна, бо рух – гэта жыццё. І не толькі пры стварэнні мульцікаў і камп'ютарных гульняў. Для нас асабліва. Я люблю рухацца, і пабегаць, і паскакаць, і мячык паганяць. Малайчына, Макс. Мы пра мульцікі пагаварылі. Па-мойму, самы час нам паглядзець зараз адзін з іх. Усе за, праўда, сябры? Чуеш? Праўда. Глядзім. А зараз давайте пагуляем. Давайте, у што? Узнайдзі адрозненні. А, ты падрыхтаваў для нас дзве падобныя карцінкі. Так, вось, глядзіце. О, марскія жыхары. І колькі тут адрозненняў шукаць? 5. Сябры, і вы шукаеце іх разам з Лесікам. Так, мы пачынаем. Дзе ж тут першае адрозненне? Ну, якое першае? О, бачу! На малюнку злева рыба-шар, а справа рыба-бабачка. Малайчына, правільна. Сябры, вы ж таксама заўважылі гэта адрозненне? І вы, малайцы, шукаем разам другое. Так, дзе ж яно? Глядзім на одну выяву, параўноўваем з другой. Я заўважыў. Што? Кажы. На першай выяве марскі конік ёсць, а на другой няма. Так, выдатна. Другое ёсць. Шукай наступнае адрозненне. Гэта будзе трэцяе. Ага, глядзім уважліва. Одна картинка, другая, одна, другая. Спускаемся ніжэй за коніка. Ой, я ўбачыў. А вы, сябры? І яны таксама. Бачыце, злева губкі растуць, а справа не. І трэцяе адрозненне ёсць. Засталося ўсяго 2. Хто бачыць, пакуль маўчок. Але калі я папрашу, падказвайце. Працягнем. Чацвёртае адрозненне, ты дзе? Тут аднолькавае, тут таксама. Зверху супадае, а знізу... Ага, вось ты дзе. Знайшоў? Што? Марская зорачка. Тут хаваецца, а тут усміхаецца. Цудоўна!
Ужо 4. Засталося апошняе, 5. Так, зараз мы яго адшукаем. Зноў пройдемся позіркам зверху ўніз. По одной картинце, по другой. Не бачу. Так, теперь с одного боку у другі. Я не зауважаю более адрозненняў. Може, час попросить дапамоги? Так, дзяўчынкі і хлопчыкі, подкажите, где пятое адрозненне? Где? В самом низе? На каменчик увагу звярнуць. Ага, на каменчик. Вось жа яно. Ой, дзякуй вам. Злева каменчик ёсць, а справа няма. Бінга! І ўсе адрозненні знойдзены. Віншую! Ура, сябры! Мы з вами малайцы. А які нам за гэта прыз? Мультик падыдзе? Яшчэ як! Тады глядзім. Эх, так хутка добры ранак прабег. Так, за цікавай размовай і гульнямі час бяжыць проста як маланка. Бжык. Цікава, а як там начакасіў сваёй бабулі? Абавязкова патэлефануем ёй і даведаемся. Толькі крыху пазней. Спачатку трэба з гледачамі развітацца. Добра, да сустрэчы, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы з вамі хутка сустрэнемся зноў. З самага ранку. У нашым добраранку!